12 кастрычніка ў свеце. Новая інфармацыя на канале Нехта Плюс. Добрый дзень. Чэргі на межах еўразвязу, якімі былі ў пятніцу, гэткімі засталіся і да сёння. Якая найважнейшая якасць аўтобусаў МАЗ? Адкуль у Беларусі столькі золата? На гэтым тыдні ў расійскай Самары зноў загарэўся аўтобус Менскага аўтамабільнага заводу. Пасажыраў было нешмат, 7 асобаў, і ўсе яны своечасова пакінулі салон. Праўда, позірк падлічыў, што гэта ўжо 5-ы выпадак з аўтобусамі беларускай вытворчасці сёлета. Апошні перад цяперашнім быў зафіксаваны ў Іркуцку 5 ліпеня, да гэтага 14 траўня ў Варонежскай вобласці. У красавіку наш пастрэл адзначыўся ў самім Санкт-Петербургу. У сакавіку горад Кіраў сігналізаваў, а ў першым месяцы года МАЗ напужаў жыхароў Ліпецка. Беларускія чыноўнікі ўсё валяць на неякаснае абслугоўванне тымі, хто карыстаецца транспартнымі сродкамі ушчыльную, ды саміх кіроўцаў, маўляў, дзесьці не на тое націснулі, але расейцы не спяшаюцца адмаўляцца ад мазаў, хаця і сваіх дастаткова. ГАЗ, УАЗ, ПАЗ, КАВС, ЛіАЗ. Яны, конечно, таксама не бездакорныя. Вось літаральна зусім нядаўна, менш за месяц таму, 15 верасня ў Томску, згарэў ПАЗ. 20 чалавек выбеглі да таго, як поўнасцю выгарылі маторны адсек, салон, лакафарбавае пакрыццё. 9 чэрвеня ў Варонежы таксама згарэў ПАЗ, а зусім нядаўна 2 кастрычніка на Закарпатці ўспыхнуў аўтобус ГАЗ. Праўда, ён рарытэтны, 1984 года выпуску і не ехаў, стаяў на тэрыторыі мясцовага прадпрыемства. Але ўзяў і загарэўся. Тэхніка, нічога не паробіш. Пра МАЗ, які гарэў у Санкт-Петербургу ў 2022 годзе, смольна адсправаздачваўся, апапіраючыся на ліст вытворцы. Узгаранне распачалося ў маторным адсеку ў выніку траплення туды алею з сістэмы гідрапрываду вентылятара на гарачыя часткі рухавіка. То бок асноўная прычына пранікнення вадкасці з фланцаў гідрапрываду. Усюды працуюць інжынеры і тэхнолагі. Няўжо, здаецца, так цяжка якасна зрабіць той фланчык пад нармальным высокім ціскам, каб не парушаў ён герметыкаў насосаў. Пару гадоў таму гарэлі ад паліўнай сістэмы, цяпер больш ад электронікі, і ўжо складаней знаходзіць якасныя запчасткі з-за санкцыяў. Галоўная якасць мазаў у тым, што людзі паспяваюць не выбягаць, а спакойна выходзіць. Ён загараецца паволі, спачатку дыміць. Але найважнейшае, конечно, што ніхто за некалькі гадоў загаранняў не пацярпеў. У Лукашэнкі, конечно, ўсё проста. Там дзесьці штосьці, нейкая дравяза. Але, кажучы пра гэта, ён зводзіў бровы яшчэ больш за 3 гады таму, 27 чэрвеня 2022 года, на сустрэчу з губернатарам Самарскай вобласці, імкнучыся яму ўцюхаць небяспечны тавар. Я учел, тебя там какой-то писали, загорелся автобус. Там, говорю, да нет, ничего не загорелось, просто замыкание какое-то там в автобусе. Да, было замыкание, сработала система пожаротушения. Ну и правильно, и хорошо. Нету... А говорит, и хорошо, что так произошло. Да, ну это без сомнения. Говорит, Александр Ильич, это не стоит даже внимания. Ну, у нас журналисты умеют красиво подать. Но я распереживался, думаю, может, там действительно что-то взорвалось и загорелось. Тем более, что мы начали производить для Питера автобусы на газомоторном топливе. Они очень себя хорошо показали. Электробусы очень довольны. Питерцы очень довольны нашей техникой. И даже наши люди, которые там были, отметили, что, говорит, где бы ни были, везде автобусы белорусского производства. Ну і з таго часу нічога не мяняецца, па некалькі аўтобусаў у год у расійскіх гарадах загараюцца. У ліпені гэтага года дэлегацыя Санкт-Петербургу наведала МАЗ і цікавілася новымі мадэлямі аўтобусаў і спецтэхнікі. Тады ж было паведамлена, што ў аўтапарку паўночнай сталіцы Расіі маецца каля 1700 аўтобусаў МАЗ. 5885 транспартных сродкаў чакалі выезда з Беларусі ва ўсіх дзейных пераходах з Латвіяй, Літвой і Польшчай на 12-ю гадзіну дня сённяшняга паводле інфармацыі Дзяржаўнага памежнага камітэту Рэспублікі Беларусь. У пятніцу было больш за 6 тысяч, сёння менш, але зусім на крыху. Па-ранейшаму, пасля адкрыцця польскай мяжы найбольш пакутуюць кіроўцы фураў. Яны вымушаныя жыць у кабінах па 8 дзён. Асацыяцыя міжнародных аўтамабільных перавознікаў звярнулася да ўраду з заклікам аб тэрміновых мерах. Сёння ў Казловічах скапілася 3715 грузавікоў. Чаму беларусы так актыўна вырошчваюць наркаўтваральныя рэчывы? Усё роўна ж не на продаж. Куды ты прадаш яго? Ну хіба разок. Канец адзін будзе.
Вось некалькі месяцаў таму, але стала вядома пра гэта толькі зараз, у летнім доміку жыхара Гомля супрацоўнікі аддзялення па наркакантролі і процідзеянню гандлю людзьмі знайшлі ажно 887 зялёных раслінаў. Плюс, як падкрэсліваюць судмедэксперты, там жа захоўваліся гатовыя да ўжытку прадукты ды спіртаўтрымальныя напоі. І настойкі таксама накіравалі на экспертызу. Жлобінскім экспертам належала высветліць, да якога канкрэтна роду адносяцца вынятыя расліны, ці маюцца ў іх складзе забароненыя рэчывы. Паводле вынікаў, расліны сапраўды аказаліся наркаўтрымальнай канаплёй. Нават іншыя прадукты і спіртавыя наліўкі мелі ў сваім складзе гэтае рэчыва. Зразумела, была ўзбуджаная крымінальная справа паводле артыкулу 328, але ці заўсёды страшная для агульнага разумення слова канапля. Існуе тэхнічная канапля. Яе асноўная задача – гэта выраб тэкстылю, што вельмі важна з-за недахопу бавоўны на планеце. Нястача такая, што ёсць вялікая рызыка сутыкнуцца з недахопам адзення з натуральнай тканіны. Адзінае, што захавалася з прадзільнага валакна, акрамя бавоўны, гэта лён. Канапля даўно выйшла з ужытку. Яшчэ Савецкі Саюз прайграў заходнікам барацьбу за яе як расліну. Вось яе і аднаўляюць, каб падтрымаць натуральную вытворчасць, якая карыстаецца ільном. Канаплю апыляюць адмысловымі рэчамі, далей з яе можна вырабляць каля 100 найменаванняў прадуктаў: масла, песта, муку, а таксама макаронныя вырабы, вырабы з тэкстылю. У лёгкай прамысловасці яна таксама выкарыстоўваецца. Вырабляюць канаты, тэкелажы, пражы, тканіны. У савецкі час была распаўсюджаная практыка стварэння з канаплі тэхнічнай і нават будаўнічых матэрыялаў. Пры апрацоўцы валакна атрымліваецца значная колькасць трасты, аналага драўлянай шчапы. Яе выкарыстоўвалі для напаўнення будаўнічых блокаў, а называліся яны кастрабетон альбо арбаліт. Выкарыстоўвалі ў тым ліку і ў Беларусі. Не ведаю, праўда, як зараз будынкі дагэтуль стаяць і эксплуатуюцца. Нават у абшыўках «Жигулёў» у якасці напаўняльніка досыць валокнаў канаплі. А ў полі яна і баршчавік з лёгкасцю душыць. Так што канапля ад канаплі розніца значна, але лепей з ёй не трапляцца. Як мы паведамлялі, на гэтым тыдні ў Беларусі другі месяц зніжалася інфляцыя, ізноў на 0,1%. Праўда, паказнік 7,1 вельмі далёкі ад зацверджанага нават указам самога Лукашэнкі напрыканцы мінулага года лічбы ў 5%. Пры гэтым Сусветны банк прагназуе Беларусі паніжэнне паказніка ВУП як па выніках 2025 года, гэтак і на 2026 год. Таксама ў Беларусі расце адмоўнае гандлёвае сальда, але як у такім выпадку працягваецца рост золатавалютных рэзерваў, якія ад пачатку году павялічыліся на суму ў 3,5 мільярды долараў, альбо амаль на 40%. Акругляючы, агульны памер рэзерву зараз складае 13 мільярдаў. Тлумачыцца гэта тым, што многія няправільна разумеюць тэрмін «золатавалютны рэзерв». Уяўляецца, што ў нас расце колькасць менавіта золата. Не, канешне. Справа ў тым, што расце цана на яго. Так, з-за рэзкага павелічэння кошту золата на міжнародным рынку гэты складнік беларускіх рэзерваў дадаў у цане 225,1 мільёна долараў, яшчэ 251,8 мільёна долараў Нацбанк дадаў у рэзервы ў выглядзе замежных валют. Плюс паслабленне курса долара да беларускага кошыку. Зноў жа, насельніцтва стала больш здаваць замежныя валюты, чым купляць. А нам гэта ўсё ўпіхваюць як павышэнне ўзроўню жыцця. Номінальна гэта так, але ж далёка не па сутнасці. Золотовалютные резервы выросли, но надо понимать, что и золото подорожало. Поэтому... Но не только за счет золота. Да, вот какая здесь структура. Ну и другие вопросы, и особенно крипторынок, криптовалюта. Что это такое, с чем мы с тобой будем есть эту проблему, как мы ею воспользуемся, особенно сейчас, для того, чтобы обеспечить платежи. Улады Беларусі надрукавалі афіцыйны даклад для бягучага цыклу універсальнага перыядычнага агляду ў камітэце па правах чалавека ААН, уключыўшы туды дадзеныя паводле колькасці рэлігійных арганізацыяў, што зарэгістраваныя ў Беларусі. Гэткая колькасць стала яшчэ меншай, чым перад перарэгістрацыі, што адбылася 1 студзеня 2024 года. Агульная лічба рэлігійных арганізацыяў стала меней на 166, рэлігійных абшчынаў паменшылася на 162, колькасць арганізацыяў агульнаканфесійнага значэння скарацілася на 4 адзінкі, роўнаю засталася толькі наяўнасць таго, што нельга назваць арганізацыямі. Гэта канфесіі і напрамкі. Вядома таксама, што перарэгістрацыя найбольш ударыла па такой канфесіі, як беларуская грэка-каталіцкая царква. Менавіта яна сутыкнулася з беспрэцэдэнтным палітычным ціскам і на дадзены момант не здолела перарэгістраваць дастатковай колькасці прыходаў для стварэння рэлігійнага аб'яднання. Такім чынам, беларускія грэка-каталікі страчваюць магчымасць рэалізацыі цэлага шэрагу аспектаў свабоды рэлігіі, якія ў сучаснай Беларусі замацаваны толькі і менавіта за рэлігійнымі аб'яднаннямі.
На 12 кастрычніка у нас усё. До сустрэчы на наступным тыдні.